І гісторыя, безумоўна, не ёсць замарожаным мінулым аўтакратаў. 21 стагоддзе, якое мы пражываем, дэманструе вельмі дзіўнае спалучэнне замарожанага мінулага і адсутнасці будучыні, што выклікана, ці прынамсі, атачаецца своеасаблівай постмадэрнай адсутнасцю клопату, нежаданнем ведання саміх фактаў. Гэта заўсёды працуе так. Вы выбіраеце момант у мінулым, напрыклад, хрост у 10 стагоддзі ці вайну ў сярэдзіне 20 стагоддзя і кажаце: гэта быў момант абсалютнай бязвіннасці. З таго часу не адбылося нічога істотнага. Я, дыктатар, кажу вам гэта, і таму я асабіста буду мець уладу вечна. Вось гэтая формула, якую ў розных варыянтах і з рознымі апорнымі кропкамі выкарыстоўваюць і Ўладзімір Пуцін у Расіі, і Аляксандр Лукашенка ў Беларусі. Бязвіннасць мінулага народа, нейкі дасканалы пачатак павінна нібыта даказаць, што цяперашні дыктатар мае права кіраваць вечна.